Клянуся служить народу Республики Беларусь, виконувати Конституцію і закони Республики Беларусь, добросумленно виконувати ускладені на мене високі обов'язки. Мы провели выборы. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Дзень дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга нелегітымны кіраўнік Беларусі Лукашенко разам са сваім злачынным атачэннем адзначае кожны год у другую нядзелю траўня. Сёлета гэта свята выпала на 14 траўня, і менавіта да яго была прыурочана новая атака на сапраўдны гістарычны нацыянальны сцяг Беларуси. Здравствуйте, меня зовут Елена Дамива. В эфире «Прямой разговор». В канун Дня государственных герба, флага и гимна Республики Беларусь развенчиваем навязанные мифы и размышляем о том, как культивировать настоящие ценности. Мое имя Сергей Петрухин, и я с задовольнением приму удзел у гэтай размове, бо лічу, што сімвалы дзяржавы – гэта сапраўдныя каштоўнасці нацыі. Відавочна, кожнаму варта ведаць, як яны з'явіліся і што яны значаць. І таксама кожнаму варта ведаць, чаму лукашэнкаўская прапаганда так імпэтна ў апошні час навязвае грамадству чырвона-зялёнае палатно, якое да беларусаў і беларускага народа не мае аніякага дачынення. Государственный герб и флаг белорусский народ определил на республиканском референдуме 1995 года. Под этими символами Беларусь состоялась как суверенное государство. Под ними страна успешно развивается без малого 3 десятилетия. Ну, зноў гэты рэферэндум, колькі можна? Добра. Давайте яшчэ раз прагаварым падзеі, што суправаждалі гэты так званы рэферэндум. 11 красавіка 1995 года Верховный Совет прыступіў да разгляду прапановы Лукашэнкі і не падтрымаў ініцыятыву аб рэферэндуме. Надалей падзеі развіваліся імкліва. У ноч з 11 на 12 красавіка 1995 года здарылася збіццё дэпутатаў у будынку Верховнага Совета Беларусі, калі людзі ў масках пабілі і выкінулі з будынка дэпутатаў, якія засталіся трымаць дзяжурства ў адказ на заяву Лукашэнкі, што ён прыпыніць дзейнасць парламенту і ўсё роўна правядзе рэферэндум. І ўжо 13 красавіка 1995 года шляхам паўторнага галасавання Верховны Савет пасля збіцця амапаўцамі прыняў пастанову аб прызначэнні рэферэндуму. Але паўторнае галасаванне паводле працэдуры не дапускалася. Акрамя таго, у адпаведнасці з Канстытуцыяй Беларусі 1994 года змены і дапаўненні ў яе забаранялася ўносіць у апошнія 6 месяцаў паўнамоцтваў парламента. Пра незаконнасць фармулёвак пытанняў сказана шмат, і з гэтым можна азнаёміцца ў Вікіпедыі. Спасылку я пакінуў в апісанні. Пакольку мы развенчваем міты аб нацыянальных сімвалах Беларусі, дадам толькі, што суддзя Канстытуцыйнага суда Рэспублікі Беларусь Міхаіл Пастухоў адзначыў, што пытанні наконт мовы і нацыянальных сімвалаў было няможна выносіць на рэферэндум, бо гэта супярэчыла заканадаўству. Ну і плюс яўка. Рэферэндум 95 года быў у Лукашэнцы першынцам. Тады ён упершыню паспрабаваў дасяжныя яму метады фальсіфікацыі. Гэты рэферэндум меў самую нізкую яўку – 64,9% ад агульнай колькасці выбаршчыкаў. Астатнія 3 рэферэндумы былі больш наведвальнымі, і яўка па версіі рэжыму складала ад 84 до 90%. За смену сцяга і герба прагаласавала менш 49% выбаршчыкаў, 75% ад прышэдшых. Але ці варта верыць гэтым лічбам?
Увесь свет добра ведае, як Лукашенко ладзіць выбары і падлічвае галасы. Ці варта прапагандыстам узгадваць нелегітымны рэферэндум у сур'ёзнай размове? Канешне, але толькі як факт, без акалічнасцей. Тое, што Беларусь састаялася пад гэтымі сімваламі, як суверэнная дзяржава, таксама вельмі сумнеўна. Имеет место гибридная оккупация Беларуси. Лукашенко шаг за шагом продает наш суверенитет, нашу независимость в обмен на политическую поддержку Путина и, конечно, присутствие многочисленных войск Российской Федерации, возможное размещение ядерного оружия в Беларуси. Это все признаки оккупированных территорий. Но в данном случае это все делается с согласия так называемого главы государства, как его называют в Кремле. Поэтому Лукашенко сам сдает суверенитет страны. Акупавана інфармацыйна. Беларусаў труцяць расійскай інфармацыйнай павесткай ды наратывамі. Эканамічна Беларусь цалкам залежыць ад расійскіх грантаў. Без іх рэжым Лукашенка не зможа існаваць. Беларусь адчувае вельмі моцны палітычны ціск. Путін прымусіў Лукашенку прадаставіць тэрыторыю Беларусі для напада на Украіну і размяшчэння ўзброеных сіл России на Беларусі. Каждый делает свое дело. З беларускіх аэрадромаў узляталі расійскія самалёты бомбіць мірныя гарады Украіны. Мы с Путиным агрессоры, вы же знаете, нас куда-то в суд, еще куда-то хотят. А вагнераўцы, што ходзяць з лекцыямі па беларускіх школах, крымінальныя адкіды расійскага грамадства наведваюць нашыя школы і вучаць беларускіх дзетак любіць радзіму. І галоўнае, чыю радзіму. Есть версія, што Лукашенку прывялі да ўлады расейцы. А Лукашенко паглядзеў на стан Ельцына і вырашыў аднавіць СССР і стаць кіраўніком. Спачатку у Беларусі змяніць сімволіку, а потым улезці ў Расію і там стаць царом. Але Путін перашкодзіў гэтым планам. Заходимо в кабінет, а у нього в кутку стоїть прапор Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Я говорю: Саша, а чого ти, а на фасаді парламенту Білорусі національний прапор? От, червоно-білий. Я говорю: Саша, а чого в тебе не національний державний прапор? А це тряпка. Стану президентом, я його, говорить, в це саме. Вот такое, то і все. Это, говорит, националистическое, что-то отребье такое, понимаешь, я его тому подобное. Я говорю: для мене сашок був. Понимаешь? Молодий хлопець, ну, приблизно саме мого віку, ти понимаешь. Говорю: Саша, ти що, охренел? Это национальное достояние. И герб, который всадник на коне, рыцарь, ты понимаешь, все. А ты, говорит, так дальше все. У нас, говорит, национальный флаг, ну, вот, государственный. Вот все, ты понимаешь, а ты такой, о каком ты, говорю, союзе говоришь? Увидишь. Я объединю Советский Союз. Ну, а што вы хацелі ад натуральнага калгасніка у кепскім сэнсе гэтага слова? Заглаблёвымі манерамі, без адукацыі, там скончыў там нейкі другарадны універсітэт. Ну, плюс старшыня калгаса. Мало кто из бычебанутых знает историю своего БЧБ-флага. Гэта, безумоўна, не адпавядае рэчаіснасці. Цікавасць да нацыянальнай гісторыі і нацыянальных сімвалаў у апошнія часы значна вырасла. Пагатоў, нават і лжывае БТ часамі паказвала праўду. У нашых продкаў небагата было магчымасці рабіць розныя фарбы. Вось і абралі, што прасцей, чырвона-белы, а яшчэ сакральна. Чырвоны – сімвал жыцця, белы – чысціні і пераходу ў іншы свет. Чырвоны без белага для жывых, белы без чырвонага для нябожчыкаў і продкаў. Чырвоны з белым аберагалі беларусаў у часы Вялікага княства літоўскага. Хронікі канца 14 стагоддзя раскажуць: на бітву з тэўтонцамі да грунвальскай перамогі вялікалітоўскія князі ішлі пад сцягам чырвоным з сярэбранай вярхушкай, своеасаблівы геральдычны міні-эквівалент белага. Белы да чырвоны. Нашыя гістарычныя ды сакральныя колеры. Усё дакладна, усё чётка. Ад гэтых колераў бярэ вытокі наш беларускі сцяг.
В 1917 году студент Санкт-Петербургского университета, выходец с территории Беларуси, но фактически по происхождению выходец из ополяченной шляхты, Клавдий Душ-Душевский, который был членом землячества белорусского в Санкт-Петербургском университете. Он создал несколько эскизов по просьбе своих товарищей и, в общем, утвердили эскиз, где, недолго думая, он, по сути, продолжил польский национальный флаг, добавив к нему еще одну белую полосу. Шчыра кажучы, версія БТ-2024 моцна адрозніваецца ад версіі БТ-2020, дзе навукоўцы сцвярджаюць, што белы і чырвоны нашы гістарычныя колеры. А чаму Душ-Душевскі прымаляваў палоску менавіта да польскага сцяга, а не да сцяга, напрыклад, Інданезіі ці Сінгапура? Яны у рыхт як польскі. А дальше за ним тянется достаточно печальная история. Историей предательства своего народа можно назвать дальнейшее использование флага, нарисованного на коленке студентам-полякам для создателей Белорусской Народной Республики. Па-першае, Клаўдій Душ-Душевскі не паляк, не трэба накидывать лайно на вентилятор. Клаўдій Сцяпанович Душ-Душевскі нарадзіўся у горадзе Глыбокая Віцебскай вобласці, там, дзе адбывае пакаранне Мікола Статкевіч. А зараз давайте узгадаем грамадска-палітычную дзейнасць Душ-Душевскага. У 1917 годзе ён уступіў у беларускую сацыялістычную грамаду, удзельнік з'езда беларускіх нацыянальных арганізацый. У 1918 годзе працаваў загадчыкам бежанскага аддзела Беларускага нацыянальнага камітэту. Пасля распаду беларускай сацыялістычнай грамады лета 18 года у беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў. 3 лістапада 18 года з'яўляўся сябрам Віленскай беларускай рады. Выдаваў і рэдагаваў часопісы «Беларускі сцяг», «Крывіч», «Беларускі асяродак». Апрацоўваў разам з Ластоўскім і Івановскім лацінска-руска-беларускі слоўнік па арніталогіі. Нема ніякіх звестак, што ён належаў ці был у складзе нейкіх польскіх палітычных ці грамадскіх суполак ці рухаў. А ў польскай Вікіпедыі пазначана, што Душ-Душевскі дзенькі знаёмосці языков украінскі, польскі, літэўскі, німецкі, французскі, ангельскі і португальскі тлумачыў również z rosyjskiego na białoruski podręczniki dla szkół średnich, botaniki, fizjologii i anatomii, historii najnowszej. Wspólnie z Lastowskim opracował słownik terminów geometrycznych i trygonometrycznych. Перакладał na białoruski dla białoruskich podręczników, dla białoruskich szkół. No, chybaż ją Polak. Душ-Душевскі беларус на 100%. Цікава даведацца ў прапагандыстаў Алексея ды Алены, чым апалячаны шляхціч хуже русифицированного белоруса или поляка? Чем он хуже вас, обрусевших белорусов? Вы же с муковозчиком и Лукашенко по-русски разговариваете на белорусском национальном государственном телевидении. Или вы русские? А, вы, может, дома по-белорусски размовляете? Не думаю. То есть фактически можно говорить, что у этого флага есть конкретный создатель, есть конкретный год его возникновения. Душ-Душевскі стваральнік бел-чырвона-белага сцяга. Конечно. Год стварэння 1917. І вельмі заўважна, што спадары-прапагандысты вельмі шмат надаюць увагі асобе стваральніка сцяга. Быццам хочуць сказаць, што бел-чырвона-белы сцяг увасабляе у сябе усе недахопы свайго стваральніка. Окей! У чырвона-зялёнага сцяга таксама ёсць аўтар. І давайте пазнаёмімся
са стваральнікам беларускага сцяга ўзору 1951, мадыфікацыя якога цяпер ёсць афіцыйным сцягам Беларусі. Аўтарам зялёна-чырвонага шэдэўра з'яўляецца этнічны рускі Мікола Гусеў, родам з Уладзімірскай губерніі. Мікола працаваў у стылі сацыялістычнага рэалізму, спецыялізаваўся на тэматычных карцінах і партрэтах. Праславіўся тым, што падчас акупацыі Менска фашыстамі маляваў партрэты Гітлера ды іншых прадстаўнікоў акупацыйнай нямецкай улады. Глядзіце, якую прыгажосць з пагонямі намаляваў беларускі мастак з Уладзімірскай губерніі Мікола Гусеў на трыбуне першамайскіх свят 1943 года у гарадскім парку Менска. Я асабіста яго не асуджаю. Чалавек істота слабая, баіцца смерці, ды і павінна штодзённа нешта есці. Трэба ж неяк зарабляць. Ну, Мікола Гусеў вырашыў, што так можна і патрэбна зарабляць. Менавіта вось такім чынам гэта яго выбар. Пасля вайны ён адседзеў за калабарацыю з фашыстамі 4 гады. Это не точно. І потым намаляваў беларускі, прабачце, лукашэнкаўскі сцяг. Душ-Душэўскага ж першы раз савецкія ўлады арыштавалі у ліпені 40-го года. Было складзена абвінавачванне ў актыўнай падтрымцы нацыяналістычнай і контррэвалюцыйнай дзейнасці, а таксама ў сувязі з польскай разведкай. Клаўдзій Душ-Душэўскі прызнаў свой удзел у беларускім нацыянальным руху, аднак адмаўляў супрацоўніцтва з польскай разведкай і антысавецкую дзейнасць. Праз пачатак вайны Душэўскага не паспелі асудзіць, і ён быў вызвалены з турмы пасля захопу немцамі Коўна. Падчас нямецкай акупацыі Душ-Душэўскі працаваў на заводзе гумавых вырабаў на пасадзе інжынера. У канцы 41-го года ў Вільні Клаўдзію Душэўскаму прапанавалі пасаду намесніка бурмістра горада Менска. Душэўскі не пагадзіўся, а восенню 42-го года зноў адмовіўся ад гэтай прапановы. У 1943 годзе яго арыштавалі нямецкія ўлады разам з жонкай за тое, што яны укрывалі яўрэяў і адправілі іх у канцлагер у Правянішках. У лютым 1952 года савецкая ўлада зноў арыштавала Душ-Душэўскага і асудзіла яго на 25 гадоў зняволення як беларускага нацыяналіста з адбыццём пакарання ў выпраўленча-працоўных лагерах з канфіскацыяй маёмасці і пазбаўленнем правоў тэрмінам на 5 год. У 1955 годзе ён быў датэрмінова вызвалены у сувязі з пагаршэннем стану здароўя. Так што вось вам два аўтара, два лёса і два сцяга. Адзін сцяг створаны сапраўдным беларусам і сапраўднай асобай на падставе старажытнай гісторыі Беларусі, а другі каланіяльны, прыдуманы сталіністамі і намаляваны рускім мастаком, які, каб пракарміцца, маляваў партрэты фашыстаў. У прынцыпе, лагічна, што фанат Гітлера, здраднік беларускага народа Лукашенко, выкарыстоўвае сцяг, створаны здраднікам. Историей предательства своего народа можно назвать дальнейшее использование флага. И началось оно уже в годы Первой мировой войны. То, что под этим флагом они писали телеграммы радостные кайзеру Вильгельму, где приветствовали немецкую армию, считали, как они писали, что считают необходимым развитие Беларуси в союзе и под руководством немецкого народа, немецкого кайзера. І што тут не так? А да каго павінен быў звяртацца ўрад БНР, калі Беларуская Народная Рэспубліка была абвешчана ва ўмовах нямецкай акупацыі? І таму звярнуліся да кайзера Вільгельма. А да каго трэба было? Да бальшавікоў, мабыць? Да тых, хто ў снежні 1917-го разагнаў першы усебеларускі з'езд?
да тых, хто адмовіўся амаль ад усіх тэрыторый Беларусі на карысць Германіі? Да іх, да. Под этим флагом творили бесчинство банды Булак-Булаховича, абсолютно беспринципного авантюриста, который переходил, там был то военным в русской армии, потом переходил на сторону вот этой самопровозглашенной БНР, но фактически он был таким атаманом, что-то типа махновцев, которые действовали, прикрываясь чужим именем, а действовали абсолютно автономно, занимались грабежами, разбоями, убийствами. Узгадываючы Булак-Булаховича, прапаганда чамусьці забывае, што Булак-Булахович ваяваў і пад сцягам бальшавікоў, і пад сцягам расійскай імперыі. Але запляміў ён чамусьці толькі чырвона-белы сцяг. Якая выбарчая памяць. Тады пытанне, чаму тое, што зрабіў з беларусамі Сталін, не запляміла чырвона-зялёны сцяг? Ну, я маю на ўвазе курапаты, коллективизацию, голодомор. Ну, это, как говорится, еще цветочки. Настоящие волчьи ягоды на истории БЧБ флага выросли с приходом на белорусские земли немецко-фашистских захватчиков. Более 5000 деревень, а более 500 повторили судьбу Хатыни, были сожжены вместе с людьми. Так вот там принимали участие наши коллаборанты, которые как раз использовали для своей самоидентификации бело-красно-белый флаг. Поэтому за ним в годы Великой Отечественной войны, в годы нацистской оккупации на белорусских территориях, вот за этим бело-красно-белым флагом тянется шлейф ужасных преступлений. Конечно, считать его символом Беларуси после этого ни у одного нормального человека не возникло бы никакого желания. Возникает только ненависть и брезгливость. Нянавісць ды гідота можа быць накіравана да здраднікаў, а не да сцяга. Не сцяг здрадзіў радзіме, а людзі. Яны маглі выкарыстоўваць які заўгодна сцяг. Гістарычны чырвона-белы сцяг меў багатую гісторыю і глыбокія нацыянальныя сэнсы. Гітлераўцы выкарыстоўвалі яго, каб прыцягнуць на свой бок прыхільнікаў беларускай незалежнасці супраць бальшавікоў. Але фашысты не збіраліся даваць беларусам незалежнасць. Для немцаў гэта была наўпрост аперацыя пад чужым сцягам. Гісторыя і сэнс сімвала не адказваюць за дзеянні тых, хто іх такім чынам выкарыстоўвае у сваіх асабістых мэтах. Дарэчы, калабрацыяністы, якія выкарыстоўвалі сваю гістарычную нацыянальную сімволіку, былі не толькі ў Беларусі, але ва ўсіх без выключэння акупаваных немцамі краінах Еўропы. Напрыклад, вішысцкі ўрад выкарыстоўваў нацыянальны сцяг Францыі. І яго, так бы мовіць, сцяг калабарантаў і здраднікаў ніхто дагэтуль не памяняў, каб пазбавіцца ад цёмнага і ганебнага мінулага. Расійская вызваленчая армія генерала Уласава і дывізія Русланд выкарыстоўвалі сучасны бела-сіні-чырвоны сцяг. І Расія яго не памяняла і не збіраецца. Чаму? А чаму прапагандысты ніколі не ўзгадваюць пра паводзіны праваслаўнай царквы падчас вайны? В первые же месяцы войны вся территория БССР была оккупирована немецкими войсками, и сразу же в Беларуси начала возрождаться церковная жизнь. Немецкое руководство решило использовать желание простых людей открыть храмы и возобновить в них богослужения в своих интересах. В 1941 году были открыты курсы для подготовки кандидатов на священно- и церковнослужительские должности. На восточно-белорусских землях возобновились более 90 церквей. Всего в 1945 году в Беларуси действовало 1044 храма и 7 монастырей, 5 из которых были возрождены во время оккупации. В июне 1944 года, опасаясь репрессий со стороны советских властей, весь белорусский епископат во главе с митрополитом Пантелеймоном покинул пределы Беларуси и, оказавшись в вынужденной эмиграции, в полном составе вошел в русскую православную церковь за границей. Так, у своих интересах немцы выкарыстоўвалі и религию,
і БЧБ сцяг. Чаму сцяг сябе зганьбіў, а праваслаўе не? Чаму усімагучы Лукашенка не змяніў у Беларусі рэлігію, ну хаця б на уніяцтва, раней традыцыйнае і распаўсюджанае ў Беларусі? І чаму прапагандысты не распавядаюць, што рэлігія пакрыла сабе ганьбой на векі вечнае? Да таму што рэлігія тут ні пры чым. Таксама, як і сцяг. Рэлігія і сцяг не могуць сабе зганьбіць. Дарэчы, цікава таксама, чаму беларусаў за бел-чырвона-белую сімволіку сажаюць на суткі і пазбаўляюць волі, а папы у бел-чырвона-белай гамме служаць у храмах на вачах ва ўсіх і аздабляюць свае рэлігійныя сайты беларускай нацыянальнай сімволікай. Все потому, что за каждым символом стоит конкретное содержание, и его стоит знать. Потому что если мы внедряем символ, то все, что за ним стоит, то фактически этот символ делает официальным, да, он фактически разрешает и говорить об этом, думать об этом. Его не надо прятать, но надо внушить людям понимание, что этот символ использовать нельзя. Стоп. Давайте лепш паслухаем, што пра гэта кажа прапаганда ўзору 20-го года. Але менш міфалогіі, больш дакументаў, дакладна сімволіка ВКЛ апісана ў 16 стагоддзі падчас адміністрацыйнай дзяржаўнай рэформы і падзелу агульнай тэрыторыі на паветы і ваяводствы, адпаведнікі сённяшнім раёнам і абласцям. У кожнага ваяводства быў свой герб Харугва. За аснову гэтага герба Харугвы браўся, уласна, герб пагоня, які выкарыстоўваўся ў якасці дзяржаўнага Вялікім княстве літоўскім. Вось прыватна-ўласніцкія знакі, радавыя гербы, сямейныя пячаткі, як і на харугвах кожнага рэгіёна, так і на сімвалах родаў, так, характэрнае устойлівае спалучэнне белы ды чырвоны. Герб пагоня выкарыстоўваўся ў Беларусі ў якасці дзяржаўнага. А абрусеўшы беларус Бялоў кажа, што выкарыстоўванне іх значыць Предать все поколения своих предков, это значит наплевать на могилы собственных бабушек и дедушек, павших во Второй мировой, Великой Отечественной войне. Это значит вообще отказаться от исторического выбора. Мы восточные славяне, мы белорусы, не белополяки, не белолитовцы, не белоукраинцы. Да? Мы белорусы, поэтому мы близки с русским народом. У нас есть национальная особенность, у нас есть собственная идентичность, но мы привязаны к этому геополитическому пространству. Галоўная думка Бялова тая, што мы, маўляў, беларусы, блізкія з рускім народам. Дзіўная прапазіцыя. Гісторык-то павінен ведаць, што рускія – гэта першы вораг беларусаў. Беларусы ўвесь час біліся з рускімі і, на жаль, на дадзены момант Беларусь акупавана расійскай імперыяй вось ужо 230 год. І менавіта таму лукашэнкаўскі гісторык гісторыі Беларусі і вядоўца размаўляюць па-расійску. З якога перапуду Бялоў кажа, што мы прывязаны да рускай геапалітычнай прасторы. Мы не прывязаны, мы гвалтоўна прыяднаны да Расіі. Тое, што расейцы прыдумалі назву беларускага народа, не прывязвае нас да лёсу Расіі. І яшчэ паважаны гісторык чамусьці забывае, што маладая савецкая дзяржава 29 жніўня 1918 года сама і добраахвотна адмовілася ад прэтэнзій на ўплыў у геапалітычнай прасторы сучаснай Беларусі. Савет народных камісараў РСФСР выдаў дэкрэт аб адмове ад дагавароў, заключаных урадамі былой расійскай імперыі з урадамі германскай і аўстра-венгерскай імперый, каралеўстваў Прусіі і Баварыі, герцагстваў Гессена, Ольденбурга і Саксен-Менінгена і горада Любека. Артыкул 3. Усе дагаворы і акты, заключаныя урадамі былой расійскай імперыі з урадамі каралеўства прускага і аўстра-венгерскай імперыі, якія тычацца раздзелаў Польшы з прычыны іх супярэчнасці прынцыпу самавызначэння нацый і рэвалюцыйнай самасвядомасці рускага народа, які прызнаў за польскім народам неад'емнае права на самастойнасць і адзінства
адмяняюцца дадзеным актам беспаваротна. Трэба памятаць, што Польша ў гэтых дамовах называлася Rzeczpospolita Obojga Narodów. У Рэч Паспалітую уваходзіла тэрыторыя сучаснай Беларусі. Што значыць адмовіцца ад гістарычнага выбара? Гэты выбар зрабіў Лукашенка, які марыў стаць царом усерасійскім. Беларусы гэтага выбара не рабілі. У 1991 годзе мы амаль вызваліліся ад Расіі, але Лукашенка з першага дня свайго праўлення цягне нас назад. І па факце на сённяшні дзень Лукашенка смотрящий за Беларусью. А такие, як вы, типа навукоўцы, піхайце дзікуху пра нашыя старажытныя сапраўдныя сімвалы. Дзеля чаго? Вядома, каб сіняпалы заставаўся пры ўладзе. Каб беларусы думалі, што менавіта Лукашенка даў беларусам незалежнасць і суверэнітэт. І менавіта пад чырвона-зялёным сцягам. Таму зараз для Лукашэнкі пытанне сімвалаў такое істотнае. А вы звычайныя здраднікі, што прадаліся за міску заціркі. 2020 год показал Лукашенце, як насамрэч ставится до яго белорусский народ. Я, как и вы, не совсем разобрался, в чем там проблема. І Лукашенко вельмі моцна спужаўся. І з велізарным імпэтам пачаў праз брудныя рты прапагандонаў бэсціць наш нацыянальны сцяг. І нават прыцягнуў вайскоўцаў, каб навучыць беларусаў з маладых нагцей родзіну любіць і любіць лукашэнкаўскі сцяг. Але насильно мил не будешь. К сожалению, до 2020 года было строго прописано, где может находиться государственный флаг. И там не было квартиры простого гражданина. Там не было семьи. И, к сожалению, мы получили то, что мы получили в 2020 году. Мы начали терять наши символы. И сразу же это место попытались занять другие люди, не совсем адекватные, на мой взгляд. Самое главное, что мы все-таки сумели защитить свои государственные символы. И любовь к этим государственным символам действительно надо прививать с самого детства. Игорь Король, генерал-майор, звольнены з войска по ўзросту у 2023 годзе з пасады першага намесніка начальніка генеральнага штаба. Не пайшоў на пенсію, працуе бедняжка, не пакладаючы рук, дзеля свайго вусатага гаспадара. А іншыя людзі, якія згодна Канстытуцыі хочуць балатавацца ў прэзідэнты Беларусі, яны, на яго погляд, не зусім адэкватныя. Вядома, былі б адэкватнымі, ведалі б, што Лукашенка усіх перастраляе, перасаджае, а ўладу, дзе так цёпленька гэтаму каральку, нікому не отдаст. И самое главное, что мы все-таки сумели защитить свои государственные символы. И любовь к этим государственным символам действительно надо прививать с самого детства. Игорь Король падмяняе сэнсы. Яны і ён, каралёк, абаранілі не дзяржаўныя сімвалы. Яны дапамаглі Лукашенка утрымацца ва ўладзе. Яны патапілі ў гвалце і крыві Беларусь. Яны здрадзілі народу і зрабіліся банальнымі злачынцамі, судзельнікамі Лукашэнкі. Яны рабілі гэта не дзеля сімваляў, не дзеля краіны, не дзеля народу. Яны пераступілі прысягу дзеля свайго гаспадара, дыктатара, злачынцы Лукашенка. И, вядома, дзеля сябе и своего места при карыцы. В детском садике ребятишки маленькие на музыкальных занятиях должны разучить гимн. И если они в садике его начнут петь, то они будут петь уже всю оставшуюся свою жизнь. Поверьте мне. Вот в армии есть такое понятие общеполковая вечерняя поверка. Она заканчивается тем, что вся воинская часть исполняет государственный гимн. Вы представляете, вот стоит на плацу 2000 человек, к примеру, и в едином порыве поет государственный гимн. Ой, бля. По Минску сейчас едешь, допустим, по центральным улицам, на всех больших домах
самых больших, высоких, стоят наши, реют государственные флаги. И такая радость на сердце. И у нас в Бресте уже их много, но должно быть еще больше, на мой взгляд. Хіба гэта беларускі вайсковец, ваяр адданы радзіме? Ну это ж штабная шлёндра. Такі шчыры дупаліст, такі мілы ў сваёй адданасці. Ну, прыемна паглядзець, вока радуецца. Вы уявіце сабе, што ў нас усё вось войска, вось з такіх вот каралей. Все, чисто путинское. А что наконт колькасці чырвона-зялёных сцягоў, што заплямілі вуліцы беларускіх гарадоў, то я дакладна ведаю, што лукашысты прымушаюць купляць чырвона-зялёныя сцягі прадпрымальнікаў і прымушаюць іх вывешиваць на сваіх аб'ектах. Мы узнаваемы благодаря гербу и флагу. Ну, конечно. Мы вельмі узнаваемы. Зараз увесь свет знае, што под гэтым сцягам мы здзейснілі уторгненне на Украину разом с братским российским народом. Да как же Беларусь без символов? Мы их очень ценим и любим, и уважаем. Ну, сябры, цяжка уявіць, што у сучаснай Беларусі на такое пытанце нехта наважыцца сказаць нешта супраць чырвона-зялёнага. Это значит родина, это значит патриотизм, это значит приверженность поколений, политики государства и преемственность этого. Якой палітыцы дзяржавы? Знішчаць іншадумцаў? Называць праўду экстрэмізмам? Хаця, разумею цябе, дзед, стары камуніст, гнешся толькі з лініі партыі. Хорошо, что у нас есть какая-то символика определенная. Трапно? Какая-то есть. Я вообще люблю свою страну, я очень рада, что живу в Бресте, у нас многие друзья уехали, у меня такого желания не возникает, если честно. А чаму сябры з'ехалі? Якая прычына? Рыба шукае дзе глыбей, а чалавек дзе лепей. Па ўскосных дадзеных больш за 1 300 000 беларусаў знаходзяцца за мяжой, і каля паловы з іх з'ехала пасля 2020 года. А яшчэ у шчаслівых жыхароў Беларусі не ўзнікае жадання нараджаць дзяцей. У 2023 годзе іх нарадзілася толькі 65 000. Гэта ў 2 разы меней, чым памерла. История флага, конечно, сложная, но, на мой взгляд, вот появление его в какие-то моменты не самые лучшие нашей истории, что в 17 году, что в 41-м, что в 91-м, лично мне позволяет на него смотреть и определять его скорее как знак беды. Нам нужен знак побед, а не знак беды. И поэтому современный государственный флаг, я считаю, он более отражает путь позитивный, победоносный нашего народа. Давайте пройдемся по перамогам Лукашэнкі. І я нагадаю спадарам я бацькам, што пасля смены сцяга ў 95-м годзе беларусы пачалі выміраць з хуткасцю -1 раённы цэнтр у год. Пасля смены сцяга ў 95-м беларусы сталі з'язджаць з краіны з такой жа хуткасцю -1 райцэнтр у год. Под чырвона-зялёным сцягам Лукашенко забіваў палітычных канкурэнтаў. Под чырвона-зялёным сцягам Лукашенко дасягнуў такіх захапляльных вяршынь у сацыяльнай палітыцы і эканоміцы, што Белстат старанна шыфруе і наогул не публікуе статыстыку па шматлікіх паказчыках, напрыклад, па нараджальнасці і смяротнасці. Под пераможным чырвона-зялёным сцягам Беларусь адстала ад сваіх суседзяў год на 50. Параўнайце ВВП на душу насельніцтва Беларусі з Латвіяй, Літвой ды Польшай. Под пераможным чырвона-зялёным сцягам з тэрыторыі Беларусі ў 22 годзе в Украіну вайшлі рускія фашысты і учынілі бойню ў Бучы ды Ірпене. Беларуская прамысловасць працуе на расійскую армію, каб тая працягвала забіваць украінцаў. Беларускія зэкі на промках шыюць вайсковую форму для расійскай арміі і збіваюць скрыні для снарадаў. Под гэтым сцягам Лукашенко стварыў у краіне жудасныя рэпрэсіі супраць свайго народа. Под гэтым сцягам перамог Беларусь зрабілася краінай-ізгоем. Гэты сцяг
калі і з'яўляецца ў нейкім сэнсе пераможным, то толькі як сцяг перамог Лукашэнкі над сваім народам, ды здравым смыслам. Гісторыю нашай дзяржавы не перапісаць. Чаму ж сёння на павестку нашага жыцця выйшла ідэалагічная канкурэнцыя паміж сімволікай? Вядома, гісторыю не перапісаць, а адказ на гэтае пытанне вельмі просты. Лукашенко абраў уладу на грошы расійскай імперыі, а народ у 2020 годзе зноў абраў незалежнасць, і мы абавязкова пераможам. А дыктатура Лукашэнкі будзе там, дзе ўсе астатнія, на сметніку гісторыі. І гэты сталінскі крывава-зялёны сцяг у Новай Беларусі, я думаю, хутчэй за ўсё забароняць, як забаранілі свастыку ў Германіі, як сімвал злачынства супраць народа Беларусі, як сімвал злачынстваў супраць чалавечнасці.